Прывітанне, сябры! Вы на канале Сепультура Элайф і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што сёння вы з намі. Спецыяльна для вас сёння будзе вельмі драйвовы канцэрт з самага сэрца Берасцейшчыны. Спецыяльна для вас выступіць цудоўны бярозаўскі гурт БН. Гэта канцэрт у Беларусі, таму што наша Беларусь не скончылася там, дзе скончыліся яе геаграфічныя межы. Яна там, дзе мы. І ніхто не зможа забраць у нас права танчыць і спяваць на канцэртах любімых гуртоў. Калі у вас ёсць магчымасць, падтрымайце гэты праект і музыкантаў. Гэта дазволіць нам рабіць новыя канцэрты. Спасылачку вы знойдзеце ў чаце. А цяпер сустракайце бярозаўскі гурт БН спецыяльна для вас на Сепультуры Элайф. Цябе уцячы немагчыма, не схавацца за тоўшчаю дыму і нязносна, калі дзве паловы супрацьлеглыя ставяць умовы, хаатычна мяняюцца думкі і сціраюцца шэраю гумкай. Трэба вырашыць, што пераважыць, што застанецца для мяне важным. Даравцы ідуць чарадою, безупынна і без супакою. Менавіта з такое нагоды мяне рвуць між сабой антыподы. Што больш важна, розум ці душа? Сам вырашай, і зноў прыціскае нішчадна сумнеў, што што больш важна, розум ці душа? І зноў прыціскае нішчадна сумнеў, што лепей, што горш, проста не зразумець. Ірве на камокі, як годы падзеў, а выбраць я нешта павінен поспець. Павінен Прывітанне, Беларусь! Гародня, Берасце, Бяроза, Менск, Віцебск, Магілёў, Бешенковічы. Усе мы разам, гурт без назвы. Погнали! Добра. Песня. А теперь уявите, что вы разом с нами у этой
просторы. И я хочу, чтобы вы подняли свою левую руку. Так, окей, дочекався. Давайте другую ручку. І зараз будемо створити атмосферу! Погнали! Хвали змыють увесь гэты свет, змыють ствол і аркушы газет, панясуць праз прастору, праз час. Толькі ты усміхніся, хвалі лашаць нас, усё змые з твару зямлі. Нібы ў звонку весну ручаі панясе і прастору, і час. Толькі ты не журыся, хвалі лашаць нас. Хвалі на сэрцы і пра словы, хвалі вышэйшыя за горы, хвалі гісторыі закружаць мас. Будем заху с тобой назирать, как вода упокой прибывать. Будем змые простору и шаг, только ты усмехнешься, хвали лашать нас. Хвали про сердце и про словы, хвали вышэйшыя за горы, хвалі гісторыі закружаць мас. Хвалі змыюць твои слёзы, хвалі рано альбо поздно, хвалі развеюць пыл твоих руках. І пра словы, хвалі вышэйшыя за горы, все разом, хвалі гісторыі закружаць гмах. Раз, два, три, чатыры, хвалі змыюць мои слёзы, хвалі рано альбо поздно, хвалі развеют пыл твоих руках, прогонят страх. Хвали Дякую, сябры! Привітання! Здорово все. Клас. Слухайте, як пройшов ваш 2025 год? Як ви почали 2026? Хочется сказать, что 25-й год был вельми активный. На фестивалі, на концерты. Дякуючи нашему менеджеру, мы отыграли каля 15 концертов и некалькі фестивалей. Вось. А потрапили нават на польский фестиваль на один.
правда, у акустычным фармаце пакуль, але вельмі ўсё было чотенька. Але вось напрыканцы, нешта 25-й год, нас падвёў ратавірус, потым, ведаеш, зуб разбалеўся Вікі. Бывает такое, Вось. да. Але гэта я лічу дробязі. Галоўнае, што ёсць яшчэ моц, што мы робім наш беларускі рок-н-рол і раздаем яго для вас, нашы любімыя беларусы. Муа! Дарэчы, пра любімых беларусаў. Ведаеце, адкуль нас глядзяць сёння? ЗША, Еўропа і, канешне ж, Беларусь. Таму што Беларусь у нас заўсёды па праглядах на першым месцы, і гэта вельмі кайфова, таму што наша Беларусь, яна па ўсім свеце. І па геаграфіі, адкуль нас глядзяць, можна заўсёды назіраць, як раскідала беларусаў, але ўсё ж такі гэта ўсё наша Беларусь, у якой мы ўсе жывем, нягледзячы, дзе мы, у Малазе, у Сінгапуры, у Брытаніі, у ЗША ці недзе яшчэ. Ребята, я хотел з вами паразмаўляць пра музычныя бренды, таму што, наколькі я ведаю, у райцэнтрах беларускіх не так шмат такіх магутных музычных брэндаў. І вы адзін з іх, таму што БН гэта бренд гурта, гэта бренд горада Бяроза, так? Ужо 26 год. Як вам атрымалася гэта ўсё зрабіць? 26 год быць гэтым магутным брэндам. Ну, ведаеце, просто я люблю мяняць музыкаў. На молодых. Сакрэт? Жартую. Жартую, так, канешне ж. Усё так складваецца. Вось. Але просто мы любім рок-н-рол, і вакол збіраюцца людзі, якія хочуць разам з намі рабіць гэтую музыку менавіта. Хтосьці збіраецца разам у праекты і робяць новыя праекты. Вось. А ў нас неяк так атрымалася, вось, што мы знайшліся з Міколай, знайшліся з Вікай. Ну, а з Вікай гэта асобная справа ўжо даўно. Мы пра гэта яшчэ паразмаўляем, так. Вось. Ну і карацей, рок-н-рол нас аб'ядноўвае. І я так лічу, што музыка, калі ты робіш яе сам, калі ты не граеш там пастаянна чыесьці каверы, то твоя музыка, яна як твоё дзіця. А ты яе лелееш, яна расце, утвараецца у нешта больше, ты ўжо бачыш, ужо і падлетак, ужо і можа табе і зубы паказаць, і зубы даць, калі трэба. Вось. Ну і карацей, вось гэта нашае дзецішча. Ну, вашыя дзецішча спявае так гучна, што зараз па ўсім свеце чуваць, праўда? Ну, шчыры дзякуй. Не ведаю, там з 10 чалавек ужо ёсць там на онлайне. Колькі ў нас у онлайне зараз людзей? 122 чалавекі ў онлайне. Ну, гэта абсалютны рэкорд. Я мяркую, што гэта будзе яшчэ больш. І гэта людзі з усіх абсалютна краін, дзе зараз ёсць беларусы. І калі вам падабаецца гэты канцэрт, абавязкова падтрымайце Сепультура Элайф і гурт без назвы, таму што гэты праект існуе без нейкай фінансавай падтрымкі, і толькі дзякуючы вам, гледачам, мы можам існаваць, запрашаць новых музыкантаў, якія таксама атрымліваюць частку тых грошай, якія вы данаціце на гэты праект. Ребята, зараз вы моцна здзівіцеся, але гурт без назвы гэта не адзіны музычны брэнд горада Бярозы. Пра гэта мала хто ведае, але з горада Бярозы паходзіць Мікалай Скробат. Гэта адзін з беларускіх намінантаў на Грэмі. Ён быў намінаваны на Грэмі за працу над альбомам Канье Уэста «Донта». Як вам такое? Ці знаёмы вы асабіста з Мікалаем? Так, знаёмыя яшчэ з даўніх часоў. І увесь гурт, у якім граў Мікалай, гэта такі бэнд. Вось, там Уладзі на бубнах, Аня на вакале, Мікалай на басу і на гітары, і на клавішах. Я ўсіх гэтых хлапцоў добра яшчэ ведаю, бо калі мы у мясцовым доме культуры збіралі залі, яны прыходзілі на нашы канцэрты. Вось, некалькі гэтых хлопцаў з гурта «Ківі Тайм», яны раней гралі ў бярозаўскім панк-гурце ЖБДДБ. Жылі-былі, дзед да баба. Пераводзіцца. Так, вось. І карацей, калі было 20-годдзе гурта без назвы ў клубе «Брюгі», хлопцы таксама былі на гэтай імпрэзе. Яны прыехалі па сваіх справах за Штатаў, і тут хопачкі, і
юбілейний канцэрт гурта без назвы. Зрабілі ім праходачкі, і яны тусаваліся, і на автапаці таксама былі яны з намі. Уяўляеце, хто ходзіць на канцэрты гурта без назвы? Я ведаю, што ты і з другім намінантам на Грэмі беларускім таксама знаёмы, з Антонам Мацулевічым, так? Так, а гэтая справа ўжо абрасла нармальнымі такімі каранямі, бо вось песня «Хвалі», якую мы заігралі, прыклаў сваю руку да саунда менавіта Тоні Фет. Ён жа Антон Мацулевіч, номінант на Грэмі таксама. І бубнач легендарнага хардкор гурта Беларусі IQ48. Здаровыя лосі. Уяўляеце, якія падвязкі ў гурта БН? Ребята, я ведаю, што вы сёння не з пустымі рукамі, што ў вас ёсць падарунак для таго, хто заданаціць самую вялікую суму падчас нашай трансляцыі. Што гэта будзе? Што гэта за падарунак? Гэта будзе... Вось, яна стаіць там. Гэта вельмі, як сказаць, родны нашаму сэрцу прэзент. І, сябры, хто яго дастане, атрымаеце такую асалоду, і напішыце нам абавязкова, знайдзіце нас у соцсетках, на Інстаграме альбо у Фейсбуке, напішыце, і мы патрабуем, каб вы зрабілі распаковачку гэтага прэзенціка, і можна будзе нават у сторіс гэтае дадаць. Тэгайце гурт без назвы, калі будзеце рабіць распакоўку гэтага гіфтбокса неспадзяванкі, а я пакуль саступаю гэтую сцэну гурту без назвы, і мы працягваем. Ребята, падтрымлівайце праект, падтрымлівайце музыкантаў, кайфуйце разам з намі, спявайце, танчыце, рабіце ўсё самае шалёнае, што вы толькі можаце зрабіць. Мы працягваем. Прывітанне, сябры, яшчэ раз. Вы, усе тыя людзі, хто глядзяць нас, вы нашыя героі. І наступная песня для вас называецца «Мой герой». Пагнали. Пачакай, не гані, ходзім мы зноў кругамі, мільёнамі фраз па запужанай праграме. І чаму зноў тут я стаю гатовы верыць? Чорны кут, белы кут, толькі каб не злая шэрасць. Час як кіналента, прыпыняй планету, мы пакінем надпіс, я сыйду. Мой герой, всё з нуля, подалі б'ецца сэрца. Мой герой, ветер пар, а в спину кілогерцы. Эй, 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 эй. Сам рашыў, дзе пакінуць неудачу, што было не варашыць і не жыць ніяк іначай. І мінулага смак, шкада паняў і памылак, не заўжды добры знак. І моя падмога з тылу, час як кіналента, прыпыняй планету, мы пакінем надпіс, я сыйду. Мой герой, всё з нуля, подалі б'ецца сэрца. Мой герой, ветер пар, а в спину кілогерцы. Мой герой, всё з нуля, подалі б'ецца
герой, все с нуля, подали бьется сердце. Мой герой, все с нуля, подали бьется сердце. Мой герой, ветер пар, а в спину килогерцы. Мой герой, все с нуля, подали бьется сердце. Мой герой, ветер пар, а в спину килогерцы. Дякую, сябри! Горяча тут у вас на радіме-то. Дякую яшчэ раз. Дякую за то, што слухаеце нас. Дякую за тое, што дапамагаеце нам. Дарэчы, бо з дапамогай вашай мы змаглі запісаць альбом 20+. Вось. І песні з гэтага альбома мы можам таксама выконваць сёння для вас. А на гэтую сцэну я хочу запросить рэпер Ангст. Запрашаю! Расскажи, Віталь, як твої справи? Вось. У мікрафончик толькі. Зладзіў пэўнае турне літаратурна рэперская, скажем так, Супер. і стэндаперская. Вось зараз займаемся з Зэманам. Распачалі працу над другім альбомам гурта «Беларуц». Калі вы ведаеце, што гэта такое, калі ласка, пішыце. Респект у чатик, вельмі патрэбная ваша актыўнасць, вельмі патрэбная ваша падтрымка. Вось, але сёння у нас Бяроза Магілёў, масточак перакінем. Так, Бяроза Магілёў, і я думаю, што зараз проста будзе бамбічная песня. Называецца Сэрцы балючыя. Неяк так. Узнікае пачуццё, што адклалі мы жыццё на калісьці напасля, адвечны шлях. Перайшлі схады на бег, кожны дзень у барацьбе. Як жа тут адолець бой самім сабой. Схаваў за тата нейкі скрутак таямнічы змяты, а гэта будучыня ў іх, хто не чапае, яна не святы. Я не святы і спадзявацца не аматар, прарок заўжды пракляты, а верыць не варта беспрычынна, бо будучыня здарыцца з усімі, чым я магу дапамагчы вам. Чым жыццё нас навучыла цаніць сябе і ўласны час і жыць у ім, бо ён прыйшоў праз нас, бо толькі так аднойчы злучым сваё мінулае мы з немінучым і навучыўшыся далей навучым, як жыць цяпер, калі балюча. Жывыя сэрцы балючыя, ты толькі думкі калючыя, а хтосьці душамі граецца. Ну навошта гэта ўсё нам? Зямля крывёй заліваецца, свабода так здабываецца, а хтосьці душамі граецца. Навошта гэта ўсё? Дзень мінае, месяц, год, а жыццёвы карагод цягне ў розныя бакі адной ракі. Павернецца той час, успамін з'ядае нас, і так пакінем знак. Я добра разумею, што такое памяць, таксама ўмею успамінамі заспаміць галаву. Я абсалютна недарэчы, нібыта ў новы дом нясеш старыя рэчы, каб зноўку енчыш, што ўсё не тое і не так і вечна. Хоць там усё і робіш адмыслова, дом гэта проста слова. Мы складзены з вады з зямлі, з тых месцаў, дзе нас нарадзілі. Мы самі, дзе бы не былі, і ёсць радзіма. Мы не адзіныя, але мы все такія, хто ў абыходах, хтосьці на прасткія, хтось трывае, хтосьці вые. Яна жывая, покуль мы жывыя. Яна жывая, покуль вы жывыя. Жывыя сэрцы балючыя, ты толькі думкі калючыя, а хтосьці душамі граецца. Навошта гэта ўсё нам?
душами играется. Ну навошта это все? Земля кровью заливается, свобода так забывается. А кто с душами играется? Навошта это все? Душами играется, навошта это все? А кто с душами играется, ну навошта это все? Є! Дякую! Дякую, дякую, Бен. До речі, хочеться додати. Я забився, але пригадав ось. Ми ще посупрацовничаємо, Віталій. Сподіваюся, що я ще не разочок. Так, Дякую. так, так. Дякую тобі. До зустрічі. Всього хлопці передаю. Навальниця. Бедна больница, потвары дождем, сядши блесковица, ніби ножом, грохають хмари чорною броней. То не країна, і ми разом з ёй. Мы с тобой гранаемся пляжем, а так лягчей, не ходу пиражи. Пам'ятай, разом все можем, а пам'ятай, з долем все змянить.
я называю сапраўдны рок-н-ролл. Вы там у чаце задаете питання, что у меня с фризурой, это я просто за кадром стою и вот так вот головой махаю, потому что не могу утриматься. Так, Олесь, Так. ты уже натрындзеўся, тому теперь у меня питання до Вики. Ага. Вика, слухай, ты грала у шмат яких проектах, зусім розных. Так. Авіас, гранж, Акуте, постпанк, Блесін Омен, брутальний дезметал, БМ, рок-н-рол. Скажи шчыра, хлопцы, закрыйце вушы. Які з гэтых праектаў табе падабаўся больш за ўсё і ў якім ты б хацела яшчэ паўдзельнічаць? Слухай, да мне нравятся тыя проекты, у якіх я ўдзельнічаю зараз, бо інакш я б у іх не ўдзельнічала, разумееш? Таму гэта як такая эвалюцыя музычнай кар'еры моей, бо калі я пачынала, то я адразу бой, то есть я не грала там нешта лёгкае, адразу пачала з трохі нью-метала, а пазней быў дэз-метал адразу. То бок так не шукала лёгкіх путей. То бок, ну, грала нешта цяжкае, потом мне троху 10 год я лупіла бластбіты. Пазней так трэба штосьці іншае паспрабаваць. Потым быў Авіас, быў такой не то чтобы релакс, но пасля того гурта гэта была прям змена вялікая. Акута для мяне, ну, кайф гэта было, гэта такі досвед. Ведаеш, як я грала цяжка, сложна, а зараз трэба граць як меней нот і удараў. І зараз бэнд гэта такі, ведаеш, бо я заўсёды любіла рок, такія гурты, як там Папа Роуч, калі мелодыя плюс энергетыка, плюс драйв. І зараз для мяне гэта ідэальны варыянт. То бок, ну не, я не буду выбіраць. Слухай, у цябе цэлы канал, на якім ты робіш каверы на вядомыя песні, на песні вядомых гуртоў. Скажы, а якія залятаюць лепш за ўсё? Рабіла, уже 5 год нічога няма там, але пытаюць, яшчэ ўсё пішуць, нешта каментуюць, то таму я думаю метал. Ведаеш, гэта типа дзяўчынка сядзіць так, зараз нешта будзе. Лайк. То есть то же самое было на концертах, калі мы гралі з метал-гуртамі. Я вельмі любіла гэта, бо ў мяне не было там ідэі некаму там даказаць, штосьці паказаць. Я просто любіла гэта музло, я яго грала. Але калі ты прыходзіш на канцэртах, гэта карданчык там на левую сторону, все такі, што зараз будзе, некая фігня. І ты пачынаеш граць, і ты видиш, як твары ў гэтых хлопцаў, якія пасля цябе такі, окей. Слухай, ты можаш зараз лупануць што-небудзь бластбітам? Не, ну гэта трэба пацвіць. Ну як вам? Спадабалася? Хуценька заданаце Вікі на тое, каб яна аднавіла дзейнасць свайго YouTube-канала. Так. Ребята, вы будете кайфаваць ад таго, што яна робіць. А вы ведаеце, чыя? Моя. Вось, дарэчы, я хацеў распытаць у вас пра вашыя стасункі. Прабачце, што ў прыватнае лезу, але гэта проста ці складана, калі муж і жонка граюць у адным гурце. Слухай, ну гэта вельмі міла, але лагістычна гэта правальная схема, просто правальная. Там, потому что кожная рэпа гэта так, з кім заставіць дзяцей. Бо, ну ладно, рэпа яшчэ можна з сабой узяць, бо у нас уже ўсё там, мы уже ведаем всю схему, што трэба браць, якія там вкусняшкі, забавкі, там цацкі, ўсё. Але калі канцэрт, то гэта адразу так. Раз, два, тры, у нас ёсць там 3 варыянты, з кім можна іх ставіць. То бок гэта складана. З кім яны зараз? Зараз яны з няняй. Мар'яна, калі ты нас глядзіш, прывітанне табе. Прывітанне, дзеткі! Да, яны таксама нас глядяць, мажліва, бо мы сказалі. Клас. Мікола, да цябе пытанне. Слухай, а увогуле складана з імі рэпетаваць? Яны не сварацца паміж сабой, там нейкія сямейныя разборкі не чыняць? Давай ж гі, все рассказывай. Ну, такого криміналу, насамрэч, про які ви могли подумати, не буває. Буває, що, наприклад, Маша зачепить Макса, або Макс зачепить Машу, і вони починають: «О, мама, он мене обижает!» Ну і приходиться так, де: «Так, все, здимаємо гітари, все, давайте, діти, миримося». А ще, ну, з моєго боку, ще гэта як відбувається. Я одним воком, атрымліваецца, гляжу на то, што я павінен граць, а другим воком паралельна гляжу, што робяць дзеці, каб яны там за провод не падышлі і дзёрнулі, там пад гриф не падлезлі, каб я іх не стукнуў. Вось. Ну, яны не даюць адпачываць. Я ведаеш, як такія п'яныя гледачы, якіх трэба глядзець, каб не запсулі табе там інструмент. Ну, хутка будуць стейдж-дайвіць на рэпетыцыях. Я ўвогуле чакаю такого моманту, калі яны яшчэ трошки падрастуць. І, наприклад, у Макса вельмі файныя аператорскія задаткі. То у нас будзе свой фільммейкер, будзе нам яшчэ больш сторісаў здымаць. Ну, як бы ўжо, калі вы сачыце за нашым інстаграмам, то перыядычна мы выкідаем, як Макс нас здымае.
А Маша може... Маша будзе маляваць нам кліпы. До речі, так. Яна вельмі добра малюе. Маша Клас. увогуле шмат такая векторная, у яе шмат талентаў. Ну, як бы Макс. Яшчэ і вокладкі альбомаў будзем вам рабіць. Ну, да, да. Рабяты, прыляцелі пытанні з чата. Таму я пачынаю зачытваць іх. Пытанне да Алеся. Чаму ён сёння не ў цішоцы з у кароткай, а ў камбезе НАТО? Гэта нейкі сігнал? Можа, гэта анонс канцэртаў у ЗША? Гэтую форму я набыў на... Як гэты сайт называецца? Тему? Не тэму. Авіта? Какое вид? На тэму, так. 70 злотых. Знайшоў такі касцюм, дзе адразу і пагоня ёсць, і Пацыфіка, і БН. І вось я просто не мог яго не набыць, бо гляджу, хтосьці скамуніздзіў нашае лога. Вось гэтае. І я просто падумаў, што гэта адзіны такі камбез на ўвесь інтэрнэт. Але ведаючы тэму, то там і размеры хіба розныя будуць, і в розных калорах, не? Вось. Але, майка ў нескладовай, я яе апранаю, дарэчы, на акустычныя канцэрты. І на рэпетыцыі апранаю. А калі хто сачыць за нашым інстаграмчыкам, ён бачыць, што перыядычна я з'яўляюся ў цішотцы у нескладовым. Але дзякуй за ўвагу. Дзякуй за ўвагу да майго касцюмка. Рабяты, калі вам падабаецца камбез лютача, пішыце пра гэта ў чаце і данатце, таму што гэта сапраўды унікальная нейкая штука, вельмі стылёва выглядае. Дарэчы, яшчэ адно пытанне з чата ёсць. Лютач, ты увогуле старэеш, можа, ты вампір? Не, просто добрая музыка, добрая жанчына і добры алкаголь робяць сваю справу. Я жартую, канешне. Дзякую Богу, што вось я не старею. Але сівых волос ужо хапае. Але ты едзеш да Ашана. Ты іх фарбуеш? Едзеш да Ашана, там ёсць такія бутэлечкі, 35 злотых каштуе. І ўсё, просто мыеш галаву як шампунем. І ніякіх сівых волос не бачна цягам месяца. Таму усе ў Ашан. Хто сівее, усе ў Ашан. Хацеў сказаць, што гэта нейкі бярозаўскі лайфхак, але ў бярозе Ашана няма. Пытанне з чату. Адкажыце, Белазёрск круцейшы за бярозу? Я скажу так, што Белазёрск у 2020 годзе быў актыўнейшы. Там такая заруба была просто ого-го. Але дзякуй, што Белазёрск нас таксама памятае. А агулам я хачу перадаць прывітанне маей роднай вёске Спорава, бо там гозеро моє, гозеро, лодка дідовська, їздили на лодці з ними, риби ловили і все. Але już не живемо, моє дядулі і бабулі. Ось, царство їм небесне. No. Яшчэ одно пытанне. Давай. Не будзем пра сумнае. Не ўлічваючы ўсіх папярэдніх калабаў, з кім яшчэ хацелі б зрабіць сумесны трек? Мікола, пытанне да цябе. А ты... Гэта будзе, можа, як неяк наіграна гучаць, але ў мяне сёння былі думкі пра гэта, з кім можна было бы яшчэ фітануць. І файна было бы скалабіцца са свадай і нічос. Можа быць, з гэтага выйшла б штосьці цікавае. Падляжскі баунс і беларускі рок-н-рол. Можа быць цікава. Я б такое паслухаў. Так, а яшчэ я прыадкрыю такую таямніцу. Зараз мы знаходзімся ў працэсе, робім кавер на польскі гурт Big Cyc. Гэта будзе вельмі такая забойная песня, што проста все афігееце. 100% даю, нават 150. Але трэба Big Cyc по-беларуску, гэта... Ребята, вы хочаце гэта паслухаць? Да кавераў мы яшчэ вернемся. А пакуль давайте падтрымлівайце гурт БН, які сёння адмыслова для вас робіць такую класную праграму. Ён варты таго, каб падтрымаць гэты гурт. Слухайце музыку, кайфуйце, адрывайцеся, танчыце. Мы працягваем.
собі було, ішло собі, ішло, ні болю, ні бяди, і ні розчарування. І раптом твой спокой потрушився би шкло, і вось ужо науку скугол почварних зданяв. Тримайся бей в руках, каліна вокал страх. Тримайся бей в руках, каліна вокал розпах. Тримайся бей в руках, не опускай свой стяг. И отримаешь знак, что все не так и змрочно. Что життя потрушенное уже напереди ракой Харкота разлилась. Ленина ракай на гэты жорсткі свет. Трымай свой моцна сцяг, ніколі не здавайся. Тримайся, бей в руках, каліна вокал страх. Тримайся, бей в руках, каліна вокал розпаш. Тримайся, бей в руках, не опускай свой стяг. И отримаешь знак, что все не так и змрочно. І врешті далячей очиститься от диму, і мокрий шерий сніг злється у ручаї. І так ти будеш жити з падіння до стиму. Коли свой зиркий стяг не кинеш у бої. Тримайся, бей в руках, каліна вокал страх. Тримайся, бей в руках, каліна вокал розпач. Тримайся, бей в руках, не опускай свой стяг. І отримаєш знак, що все не так. Тримайся, бей в руках, каліна вокал страх. Тримайся, бей в руках, каліна вокал розпах. Тримайся, бей в руках, не опускай свой стяг. И отримаешь знак, что все не так и змрачно. Не так и змрачно. Не так и змрачно. Не так и змрачно. Щиро дякую, сябри. Тримаємо моцно стяг. Усе буде добре. Хвилиночку. До речі, хочеться передати привітання уласне від мене. Хамут, будь здоров, ти ведаєш, хто ти. Ось.
Будьте здоровыя. І таксама, як там казалі, аршанскі агурок салодкі нібы мёд. Ён таксама ведае, для каго гэтае прывітанне. Любім, памятаем і чакаем. Сябры, а мы едем далей. Наш баевичок, песня «Тягник». Погнали. Ночі тягні, я еду все далей у цемру, бо зоран з'явіўся і знік, і я ўжо не ведаю, дзе мы. Здаецца, вось-вось і прыпынак, дык не памыліўся я зноў. Стаміўся я, дзе адпачынак, дзе гоман маіх гарадоў. Цёмна ды цёмна, калі мы асветлімся зноў, калі закрычым голас поўны сярод беларускіх двароў. Цягнік усё далей і далей ад роднай старонкі мае, якую мы ўсе паважаем, хоць зараз яна і ў сне. Грохоче цягнік, зноў еду ўсё далей у цемру, зноў горад з'явіўся і знік, я ўжо не ведаю, дзе мы. Падзянне, луканне у ночы, я ўжо не бачу правей. Ох, ну, ребята, вы разогнали свой тягник, его уже не спынить. Нам только что прилетел донат с подпиской «Русский рок говна кусок». Что тут додать, хіба что нічого? Хіба що нічого.
Ребята, слухайте, хацеў з вами паразмаўляць пра троху сумныя рэчы, празаічныя рэчы. У беларускіх музыкаў эміграцыі не заўсёды атрымліваецца зарабляць толькі музыкай і зрабіць яе сваёй прафесіяй. У вас, я так ведаю, таксама такая ж сітуацыя. Чым вы займаецеся у рэальным жыцці? У рэальным жыцці я працую на будове. Вось. Я навучыўся маляваць, штукатурыць і усялякія розныя рэчы рабіць. І як гавораць палякі, што я ўжо нават фаховец. Гэта не ад слова фах, а ад слова фах. Ну, že ty už môžeš coś сам зробіць, што... То бок, рабяты, хто тут у Польшчы, каму патрэбны выканчанёвыя работы, я магу падштукатурыць, падмаляваць, усё зрабіць як трэба, па высшым класе. Бо вы ведаеце, што беларусы заўжды вельмі якасна робяць сваю працу. Таму... Ну і калі вы хочаце, каб вам рок-зорка нешта зрабіла па дому, то, калі ласка, звяртайцеся, ведаеце куды. Ребята, а што у вас? Я ще заспівала, робила і співала. Слухай, ну, у мяне заўсёды жыццё было две такія вялікія сферы. Нават калі я група была першы гурт, у мяне две сферы ў жыцці, гэта музыка і ангельская мова. То бок я па адукацыі настаўніца ангельскай мовы, і я ўсё жыццё гэтым зарабляю, працую. І ведаеш, я не ведаю нават, якую частку з гэтага я люблю больш. Бо часамі людзі думаюць, што музыка гэта кайф, а ангельская гэта работа. Для мяне гэта не работа. Я вельмі люблю гэту справу. Таму я гэтым займаюся, усе ведаюць. Хто не ведаюць, хай ведаюць. Таму калі трэба, заўсёды дапаможу. Цяпер вы таксама ведаеце, да каго звяртацца. Так. Мікола, што ў цябе? Ну, мяне зараз жыццё трошачкі хістае ў розныя бакі. Зараз я ў пошуках такой працы, ведаеш, якая будзе прыносіць і грошы, і задавальненне. Файна было бы, каб гэта было звязана штосьці з музыкай. Таму Але запропонував свої послуги, Віка запропонувала свої послуги. А я питаю у вас, може у вас є щось цікаве, яка пропозиція, щоб я вам мог би щось допомогти, зв'язане з музикою. Ребята, увогуле, адкуль у вас столькі сілы і энергіі, каб у вольны час ад працы, ад выхавання дзяцей звяртацца да творчасці і працягваць займацца музыкай? Я не ведаю. Хіба гэта ад Бога, бо ёсць яшчэ сілы, а мы робім сваю справу. Мы граем песні на сваёй роднай беларускай мове. І мы усе 26 год праз усё жыццё нясем нашыя беларускія песні. Можа, яны не ідэальныя, можа, яны камусьці не падабаюцца, але гэта наша родная мова, і мы нясем яе праз усе цяжкасці сённяшняга жыцця. І мы не скончым спяваць па-беларуску, бо гэта наш ідэнтыфікатар, гэта нашая мова родненькая. І гурт без назвы 26 год спяваў толькі выключна па-беларуску. Зараз мы яшчэ зрабілі некалькі песень па-польску, бо улічваючы абставіны, пры якіх мы выжываем, трэба неяк крутіцца, увяртэцца, чтобы можна было яшчэ і палякам паказаць свае песні, сваю мову і дагрукацца да іх пры дапамозе некалькіх польскіх песень. Мы, калі граем сет, напрыклад, там 2 на польскай мове і 8 на беларускай, то бок мы прасоўваем нашу родную мову тут. Слухай, атрымліваецца, як увогуле палякі рэагуюць на беларускую мову, на песні па-беларуску? Офігенна. Бо вось яскравы, напрыклад, канцэрту ў Познані. Прыйшлі палякі ў бар папіць піўка. А тут лабае гурт, і на ўваходзе стаіць менеджер і прадае квіткі. Вось. І ён такі, мы ж тут кожны вечар ходзім тут на піўко, там што. Не, сёння імпрэза. Альбо аплаціце за квіток, альбо пачакайце там да 23 гадзіны. Яны, добра, мы зайдзем, паслухаем 2 песні, а калі нам
сподобається, ми набудемо квітки. А коли ні, то ні. Добре. Яны зайшлі, і ўжо пасля першай песні яны вярнуліся, набылі 2 квіткі і засталіся до конца канцэрта, аўтографы бралі, яшчэ фотачкі рабілі. А то бок, ну, так калі рок-н-рол з душы, ад сэрца, ён ж, так гэта відаць. Я ж кажу, мы ж не ідэальныя. Вось мы з Міколай па-сяброўску заўжды так, ён у нас ідэаліст. Ён ўсё хоча, каб было вось гэта ён рабіў. Напрыклад. А я вось, бачыце, абы кабель валяецца, абы сігнал ёсць да гітары. Ну і карацей, у нас з ім такія бываюць турбулентнасці, але у творчым працэсе не можа быць усё ідэальна, бо гэта творчасць, гэта моманты арганізацыйныя, творчыя ў сэнсе, калі ствараецца песня, мелодыя. І мы яшчэ маем моц, маем яшчэ сілы, так? Як там далей? Карацей. Гэта вы пазней паслухаеце. Жыве рок-н-рол, як гавораць. Слухайте, у вас сапраўды атрымліваецца вельмі шчырая драйвовая музыка, вось такая по-добраму наўпроставая музыка, якой вельмі бракуе ў Беларусі, пад якую хочацца проста уварвацца на канцэрт і забыцца там назаўсёды ў стейдж-дайвінгу ў слэме. Як у вас гэта атрымліваецца? Які у вас крыніцы натхнення? Можа, хай кожны скажа, якую музыку вы любіце, якую слухаеце, якой натхняецеся? Ну, я з 9 класа полюбіў гурт Нірвана. Потым Дэйва Грола я так не прыкмеціў на пачатку Foo Fighters, але я пачаў слухаць усялякую музыку, у большасці замежную, і Linkin Park просто мне вынасіў мозг. System of a Down, Korn, Металіка часткова, але на першым месцы у мяне заўжды быў гурт Guns N' Roses. Вось, я так гэты гурт любіў, але калі я паглядзеў, што як гучыць цяперашні вакаліст у цяперашнім стане, то я проста не хачу ісці на іх канцэрт, я слухаю старыя песні і кайфую ад старых песень. Для мяне таксама гэта было разчараваннем на развітальным канцэрце Озі Осборна, калі Аксель Роуз заспяваў, я сказаў, ну, гэта быў, напэўна, самы слабы выступ на гэтым канцэрце. Вось, і дай Бог, мне яшчэ у 60 год так араць. Вось, хаця бы так, як он, але можна і лепей. Ребята, што ў вас? Якую музыку вы любіце? Ну, я увогуле фолк-панк люблю. Ну, я, собственно, і граў у фолк-панк гурце гарадзенскім вядомым. А калі так казаць па-за фолк-панкам, я вельмі люблю прагрэсіўную музыку, прагрэсіўны метал, прагрэсіўны рок. І, магчыма, вось я прыношу такія часамі крышку складаныя ідэі, каб папрацаваць, напрыклад, над музычным матэрыялам нейкім. А ребята мне такія, ну давай мы ж гэта неяк спрасцім. Бо я ўжо весь метал у сваім жыцці сыграла, я ўжо больш не хачу. Так. А ён для яго сфера яшчэ не пачала. Дарэчы, мы таксама пра гэта сёння размаўлялі. Мы ў нейкім сэнсе цяпер як бы супергурт. Таму што як бы і без назвы, і Акуты, Авіас, і Дзецюкі. І кожны са сваім багажом, са сваёй дзялкі прыносіць штосьці сваё. І з гэтага атрымліваецца штосьці унікальнае і цікавае. Заходні мікс такі, так? Гарадзеншчына, берасцейшына міксуецца. Троху Мінску так дадаць можна. Нічога, ты ўжо асімілявалася. Але не Мінск, папрашу, а Шабаны. Воно от моє місце народження гэта Шабаны. Зеро пытанняў. Це трохи інше. Спадарства, у нас ёсць пытанні з чату. Я, каб не затрымліваць наш канцэрт, прачытаю іх няшмат. Але вось давайте такое пытанне. Што абярэ гурт? Выступ у вясковым клубе ці на дажынках? У вясковым клубе? Так, напэўна. Гэта ж такі просто такога эксклюзіва ўжо няма нідзе. Я памятаю, як першыя канцэрты гурта без назвы, самыя першыя канцэрты,
яны адбываліся менавіта ў вясковых невялікіх дамах культуры. У вёсцы Першамайск Бярозаўскага раёна, у вёсцы Рэвяцічы, у спартзале, там капец, там такое эхо было, што акрамя бубнаў хіба нічога не было чуваць. Але там усе скакалі, задаваленыя былі. Вось, таму у гэтым штосьці сваё ёсць. Тым больш, што зараз мажлівасці тэхнічныя дазваляюць зладзіць канцэрт дзе заўгодна. Вось, это раней был адзін узмацняльнік на 6 каналаў, у які ўсё гэта падрубалася і з адной калонкі вылятала. А зараз тэхніка робіць якасць. Ну, і пальцы, конечно. Пра што хацелася б напісаць песню, але не атрымліваецца? О, я нават не ведаю. Пра ўсё патрошкі. Яно як бы атрымліваецца. Я на тэлефоне маю вельмі шмат кавалкаў, фразаў, такіх радкоў, але каб вось сесці і падумаць больш глыбока, апошнім часам вельмі не атрымліваецца па часе, бо праца, сям'я, дзеці, рэпетыцыі, і вось мы запісалі альбом у 25-м годзе, выдалі яго, і зараз мы абкатываем яго. А на восень 26-го года мы рыхтуем канцэртны тур 20 год альбому «Жыве рок-н-рол». 20 год. Так. Уяўляеце, што гэта? Так, і на восеньскія канцэрты, сябры, запрашаем усіх, бо рок-н-рол бярозаўскі, беларускі, ён будзе гучаць. І будзе гучаць гучна, яскрава, меладыйна. Вось. Абавязкова прыходзьце, калі у вас ёсць такая магчымасць. А цяпер давайте паразмаўляем пра нашу любімую тэму, пра каверы. Так? Тым больш, што мы ўжо крыху чаплялі гэтую тэму. Я ведаю, што вы сёння падрыхтавалі вельмі незвычайны кавер, і нездарма у нас тут Яліначка ў кадры ёсць. Сёння стары Новы год, як гэта там называецца. Але спачатку, чакай, мы паразмаўляем пра іншы кавер, таму што я памятаю, што у свой час у БН была візітоўка, песня «Канюшня». Скажыце шчыра, на вас рабяты з гурта «Палац» не крыўдзіліся за гэта? Нам вельмі пашанцавала, што мы ніколі з імі так не перасякаліся на канцэртах. Напрыклад, мы гралі ў адзін дзень, а яны ў другі дзень фестываля. Таму неяк размінуліся. А калі сур'ёзна, дык вакаліст гурта «Палац» гэта мой выкладчык ва універсітэце культуры. Вельмі добры і класны дзядзька. Олег Георгіевич заўсёды. Так, так. Цяпер давайте зробім прэм'еру. Гэта будзе вельмі нечакана, вельмі незвычайна. Рыхтуйцеся, калі ласачка. Данатьце музыкантам за тое, што яны гэта зрабілі. Я сам зараз пайду і заданачу, таму што мне вельмі імпануюць думкі гэтых рабят. Тое, як яны спяваюць, тое, што яны прамаўляюць. Я упэўнены, што вам таксама. Таму не пашкадуйце грошыкаў, заданатьце, калі ласка, праекту, заданатьце музыкантам, а мы працягваем. Я памятаю, сябры, калісьці пасля школы, у школе, 13 студзеня лічылася, называлі іх так у нас на вёсцы шчадруха. Вось. І мы хадзілі па вёсцы, па нашых родных там, да дзядзек, цёцек, да бабуль, і спявалі песню такую: «Добрый вечер, щедрый вечер, дай, дзяўчына, піражэчак, а ты, дядька, каўбасу, бо я хату растрасу. Добрый вечер, щедрый вечер». І так далей. Так, калі мы сталі больш дарослыя, з бярозаўскай нашай кампаніяй, мы бралі баян, бралі гітару, нараджаліся у цыганак, у всялякіх такіх смешных істот, і хадзілі, калядавалі ўжо па бярозе, ўжо нармальна, як ансамбль. Вось. І, канешне, мы не маглі абмінуць каляды і шчадруху, і
на рэпетыцыі проста падурачыліся на камеру, запісалі гэта ўсё на наш пульт і зрабілі такі кавірок, які вы можете паслухаць на інстаграме або у нас на ютубчыку. А зараз жывая прэм'ера, песня «Калядачкі». Пагнали! Эй! Ой, колядочки, блины, ладочки, ой, люли-люли, блины, ладочки, ой, люли-люли, блины, ладочки, ой, колядочки, вы худшей-худшей, ой, люли-люли, вы худшей-худшей, ой, люли-люли, вы худшей-худшей. Коляда, коляда, коляда. Со старым Новым годом, сябры! Ух, коляда! Дякую! А наступная песня. Это первый раз в житті гурта БМ, коли я об'являю песню. А наступная песня. Мне кажется, мы її б уже не грали, але яна у топах заўсёды на Spotify. І ми не ведаем чаму, мы нават не ведаем, хто її слухае. Але гэта клёвы трек. Таму, Олесь, далей ты. Я хочу запросить на гэтую сцену классную дзяўчыну, классную вокалистку Шифрина. Запрашаем. Мы уже калісьці давно спявалі гэтую песню разом з ёй на менскіх канцэртах. Вось. Ну і вырашылі б чаму не, бо, як сказала Віка, мы калі абдумывалі сённяшні плейліст, мы просто поглядзелі на статыстыку Spotify. И мы просто были в шоке. Песня «Дождями» по прослуховуваннях на першым месяцы. Мы такие, хто яе слухае? Уже все забыли давным-давно. Ну давай я поставим у плейліст і будем выконваць. А усім прывітанне. Я лічу, што гэта людзі, якія зараз глядзяць гэту імпрэзу. Пішыце ў каментарах, як вам падабаецца гэта песня. Погнали! Наши сердцы замерзли,
по зиме от холодной стужи. Мы забыли той шлях, что застилал я пелестками ружа. И она была сама собой, со мною поравнании. Я Купидон махай столой, проделал всё как они. Дрожали, осветится вокруг жар. Мы сами сгубили мир, огонь хмар. О, сердце, из ног утяжа рамками. Я ненавижу каждый день, я ненавижу каждый день. Твоих узнался с белых, не забыть мне уже о Николе. Вспоминаю талоня, теплыню, мой любимый анёла. Глядел, всё разбито вшень, и згасли наши свечки. А я гляджу на твой портрет, ужо который вечер. Дождями осветлится вокруг жар. Мы сами сгубили мир, огонь хмар. О, сердце, из ног утяжа рамками. Я ненавижу каждый день, я ненавижу каждый день. Лёша мусить класса так, а может хтось і розгубився. І життя моего моста, напевно, просто помилився. Не побачив одного, а вкусно вже було споткання. Не прикметив твоего і моего. Дождями осветлится вокруг жар. Мы сами сгубили мир, огонь хмар. О, сердце, из ног утяжа рамками. Я ненавижу каждый день. Дождями мы сами. О, сердце, из ног утяжа рамками. Я ненавижу каждый день, я ненавижу каждый день. Дякую. Дякуй, сябры, дякуй, беларусы! Я просто вось адчуваю гэты шквал апладысментаў, які раздаецца праз экраны вашых камп'ютараў, тэлефонаў. І, канешне ж, ужо да чаго дайшоў прагрэс. Можна на Ютубе нават по тэлевізары гэта ўсё глядзець. Чат Чаму? кипить, запальваюцца агеньчыкі, людзі данацяць. Я таксама гэта зрабіў, вось паглядзіце. Вы таксама можаце скарыстацца гэтым сервісам Buy Me Coffee і заданаціць гурту БН, праекту Сепультура Life, які зараз існуе увогуле без ніякай фінансавай падтрымкі. Толькі з вашай дапамогай мы можам працягваць існаваць, запрашаць новыя цудоўныя беларускія гурты, якія робяць музыку спецыяльна для вас. А дзе б вы зараз не знаходзіліся, у якой краіне, таму падтрымлівайце іх, не шкадуйце грошай, таму што гэта важна, каб працягваць нашу беларускую справу. І я буду шчыра вам удзячны за гэта. Гурт БН будзе шчыра вам удзячны за гэта. Уся каманда Сепультура Life вам будзе за гэта шчыра удзячная. Дзякую вам, сябры, за тое, што вы з намі, за тое, што вы робіце, за тое, што вы зараз аб'ядналіся вось у адзін гэты цудоўны чат,
і наша Беларусь, яна па ўсім свеце. Давайте зробім яшчэ раз пераклічку, адкуль вы нас глядзіце. Я ўсё гэта уважліва пачытаю зараз у чаце. Вось, а пакуль давайте яшчэ крыху пытанняў з нашага чата зачытаем, таму што я іх прыляцела. Скажыце, калі ласачка, ці з'явіцца зноў на Spotify песня «Загінулым паэтам» прысвячаецца? А я думаю, что она уже есть у нас на Spotify, только на новым нашем профиле. Бо ситуация такая. Мы зрабілі даўным-даўно яшчэ на Spotify без назвы, але надпись была кириллицай. І мы сутыкнуліся з такой праблемай, калі прыехалі ў Польшчу, што, напрыклад, палякі не могуць нас знайсці на Ютубе, на Spotify і на астатніх стрымінгах, бо ў іх няма на тэлефонах і на камп'ютарах кірыліцы. Мы звярнуліся да Spotify, да Ютуба. Ай-яй-яй, дапамажыце нам, што нам рабіць? Давайте неяк мы перапішем назву на лацініцу. А сказалі, ніфіга падобнага. Стварайце новы профіль і перазалівайце трэкі. І ўсе праслухоўванні за минулыя гады проста яны абнуліліся. І мы усе нашы альбомы, нават акустычны альбом, піано, міні-альбом, яны усе ёсць на новым Spotify, на Apple Music, на YouTube Music, без назвы. Трэба пісаць проста лацініцай. І тады вы ўсё знойдзеце, і «Загінулым паэтам» там таксама ёсць. Карацей, сябры, калі вы захочаце стварыць гурт са стадыённымі амбіцыямі, ніякай кірыліцы, толькі лацінка, я вас прашу. Так. І гурт без назвы вас таксама просіць. Алесь, трымаеш сувязь з хлопцамі з былых складаў гурта? Калі так, з кім? Так, можна я тут не буду казаць, бо... Канешне. Хлопцы, я думаю, не хацелі, каб я іх называў, але яны ўсе ведаюць, што я іх люблю. Я вось ім прывітанне перадаваў, пару песень раней. Вось. Люблю, чакаю. Я думаю, што мы яшчэ не раз слабаем разам. Пытанне хутчэй да Вікі зараз. А што з Акуты зараз адбываецца? Акуты зараз, я думаю, афіцыйна можна сказаць, што на паўзе, таму што некаторыя удзельнікі гурта тут у Польшы, некаторыя ў Беларусі, і гэта ніяк немагчыма ладзіць канцэрты. Таму гурт існуе. Я думаю, што нават будзе нешта выдавацца. Але зараз на паўзе. Я чакаю, калі што, я заўсёды гатова аднавіць творчасць. Рома таксама. То есть мы камуніцыруем, абмяркоўваем все. Можа, калісьці. Таму што часта пытаюць так. Ну, я таксама ўжо чакаю новых рэлізаў, таму... Ребята, давайте хутчэй. Я нагадаю спадарства, што зараз у нас вось тут ёсць прыгожы, цудоўны гіфтбокс ад гурта без назвы, і яго атрымае той, хто зробіць самы вялікі данат падчас трансляцыі гэтага канцэрту. Зараз я вельмі хачу сказаць дзякуй усім, хто падтрымлівае нас штомесяц, таму што ў нас ёсць опцыя не толькі зрабіць аднаразовы данат, але і падтрымліваць праект «Сепультура Элайф» штомесяц. І гэта дазваляе нас адчуваць сябе крыху камфортней у фінансавым плане і планаваць будучыню праекта. І вось зараз на экране з'явяцца тыя, хто падтрымлівае нас штомесяц. І яшчэ частку нашых супорцераў я хачу агучыць падчас прамога эфіру. Гэта Анастасія, Болек, Святаслав Шаўроўскі, Дзяніс, раскошная Аўдзі і Мова Неўрова. Дзякуй вам шчыра за гэтую падтрымку, рабяты. А зараз прагучыць апошняя на гэтым канцэрце песня, ці не апошняя? Давайте тут у чаце зладзім пытаначку, ці хочаце вы біс. А зараз я перадаю слова гурту БН. Я думаю, што напрыканцы вельмі добра было б скончыць песняй той, што аб'ядноўвае ўсіх нас, і не толькі беларусаў, дарэчы, аб'ядноўвае ўсіх людзей, хто любіць класную музыку, хто любіць драйв. Гэтая песня «Жыве рок-н-рол». Пагналі! Жыве рок-н-рол! Сябры, спявайце з намі разам! Эй! Жыве рок-н-рол! Жыве рок-н-рол!
Розуміє усе і усё навакол, але об'ядновує нас рок-н-рол. Дядулі, бабулі, сини і внуки, робочі професори, доктор науки. Збираються всі під круглою столей, каб порозмовлять об рок-н-ролі. Рок-н-рол! Живе рок-н-рол! Рок-н-рол! Живе рок-н-рол! Настрой завжди навколо. Рок-н-рол! Это серйозно і прикол. Рок-н-рол! Нехай буде вічно. Живе рок-н-рол! Живе рок-н-рол! Коли тобі древно, пяшочить когось старую касету включи ці бобіну і слухай той рок. Что же вей, не кине? Ён зроблений тут на родної простори. Ти чуєш у їм, і що завтра, що вчора. У колах широких, Альбом Колокутский. у серцях всіх нас наш рок белорусский. Рок-н-рол! Живе рок-н-рол! Рок-н-рол! Живе рок-н-рол! Рок-н-рол! Настрой завжди навколо. Рок-н-рол! Это серйозно і прикол. Рок-н-рол! Нехай буде вічно. Живе рок-н-рол! Рок-н-рол! Живе рок-н-рол! Рок-н-рол! Живе рок-н-рол! Рок-н-рол! Настрой завжди навколо. Рок-н-рол! Это серйозно і прикол. Рок-н-рол! Нехай буде вічно. Живе рок-н-рол! Живе рок-н-рол! Живе рок-н-рол! А зараз усі перед телевізорами давайте будем разом співати, бо вельми простые слова і крутая пісня. Рок-н-рол! Живе рок-н-рол! Рок-н-рол! Живе рок-н-рол! Рок-н-рол! Настрой завжди навколо. Рок-н-рол! Это серйозно і прикол. Рок-н-рол! Нехай буде вічно. Живе рок-н-рол! Ручки вгору все, дякуй, дякуй! Ай-яй-яй, родне моє, дякуй вам! Дякую. Ну що, подобається концерт? Хочете яшчэ? Давайте запалім гэты чат так, каб музыканты сыгралі на біс. Зараз з'явіцца QR-код, па якім вы можете адсканаваць усё, заданаціць, каб музыканты выканалі для вас яшчэ песні. Калі ласачка, зрабіце гэта, і тады мы працягнем нашу імпрэзу. Ребята, працягнем? Ну, я думаю, да. Давайте. Зараз справа ў тым, що тут няма гримерки, тому ось ми чакаем бісу, сябры, чакаем. Дзякуй вам, сябры, за гэты канцэрт. Дзякуй вам за гэты цуд. Дзякуй, што глядзіце яго. Дзякуй, што падтрымліваеце наш праект. Дзякуй, што падтрымліваеце гурт БН. Гурт БН спецыяльна для вас, для беларусаў па ўсім свеце. Жыве рок-н-рол! Сапраўды біс! Сябры, дзякуй, дзякуй! І, канешне ж, канешне! Таксама гэтая песня з топчыкаў на Spotify. Песня з першага альбома, якая так і называецца «Не трывай».
снігов і гасних подій. Там захворів я от людей. Не тримай мене у сні, не пусти мене у сні. Не тримай мене у сні, не пусти мене. Обернулся замок и пошел. Я шары пускать на удачу. И лягу тянулся страшный круг. За собой тянут километры. И я ветки в небе расцветают. И пелоски по земле растают. А на бокал воздух поцелунка. А добиться действий у малютка. Ай, не пути, Дякую, сябры! И на развитание хочется сказать, что мы вернемся. Апошняя песня «Вяртанне». Як мы ее называем, песня «Надзея». И я хочу, каб гэтую песню вы... Я ведаю, что уже на Беларусі трошки поздновато, але нават шэптам вы можете спевать разом з нами. Там нават не трэба ведаць словаў. Ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай. Давайте паспрабуем. Ага. О. Добра, што прыгадаў, што ў мяне гітара гэта самае у другой тональнасці. Ну што, вяртанне, так? Погнали! Еу! А зараз ми тихонечко. Ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай. Я под собою бачу океан. Гадзіны доўжацца, і я не сплю. Незразумелы мой паўночны стан. Я гляджу праз шкло, я ляжу сюды, гэта дэжавю. Запетаю. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай. Тут усё родное такое мне. И дыхать левей, и ходить мягче. Тут позір маці за душу кране. Тут смешак, тут мои сябры. З вами мне легче. И я пою. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай,
Дякую, сябри! Дякую! Гурт без назви! Наприкінці хочу сказати, що ви можете підтримати нас донатами, бо так само у нас ще паралельно збор іде на видатки усі на плиту 20+, що ми записали і зробили тираж. Тому праз гэты донат ви можете допомогти і нам, і каналу Сепультура Елайф. До зустрічі на наших концертах! Щирий дякую і пахне чабор!